Спадар генеральны сакратар, вялікі дзякуй за згоду на інтэрв'ю для беларускай аўдыторыі радыё Свабода. Як я пачуў з вашай размовы з навукоўцамі і студэнтамі Віленскага універсітэту, апошняе пытанне там якраз тычылася сітуацыі ў Беларусі. Гэта значыць, што тэма цікавая і для літоўскай аўдыторыі. 12 траўня вы плануеце адкрыць інфармацыйны пункт Рады Еўропы тут у Вільні для беларусаў, якія жывуць на радзіме і за мяжой. Якое вашае галоўнае пасланне беларусам, што жывуць як у краіне, так і за яе межамі? Так, першы момант, і вы ўжо згадалі гэта, што я прысутны тут сёння і заўтра найперш для таго, каб адкрыць інфармацыйны пункт Рады Еўропы для беларускіх дэмакратычных сілаў, для людзей, для студэнтаў, для журналістаў, якія хочуць далучыцца, каб падтрымаць намаганні ўсіх людзей, якія жадаюць дэмакратычнай будучыні для Беларусі. І гэта маё галоўнае пасланне. Мы зацікаўленыя ў супольнай працы, нават калі мы пачнем з магчымасцяў, якія маем, каб троху структураваць справы, структураваць дыскусію, каб дапамагаць там, дзе мы можам, каб абмяркоўваць гэтае становішча і падтрымліваць беларусаў у цяперашняй сітуацыі. Падкрэслю, што мы адчуваем занепакоенасць тым, што адбываецца, і таму мы тут. Гэта галоўнае пасланне, якое я хачу перадаць. We feel concerned and we are here. That's the main message I want to pass. Беларусь не ёсць ані дзяржавай-сябрам Рады Еўропы, ані дзяржавай-кандыдаткай. Рэжым Александра Лукашэнкі працягвае парушаць правы чалавека і вяршэнства закону. У Беларусі надалей дзейнічае смяротнае пакаранне. Ці верыце вы ў еўрапейскую і дэмакратычную будучыню гэтай краіны? І калі верыце, то чаму? Belarus is European in the sense... Ведаеце, Беларусь з'яўляецца еўрапейскай краінай у тым сэнсе, што яна знаходзіцца ў Еўропе геаграфічна. І так, вы згадалі, што Беларусь ніколі не была сябрам Рады Еўропы. Каб быць у Радзе Еўропы, трэба цвёрда прытрымлівацца Еўрапейскай канвенцыі аб правах чалавека. І патрэбная цвёрдая адданасць дэмакратыі, вяршэнству закону, падтрымка правоў чалавека, а таксама цвёрдая адданасць выкананню рашэнняў Еўрапейскага суду у правах чалавека. Вы ведаеце, мы маем сапраўды моцныя інструменты, Раду Еўропы, канвенцыю і суд. І менавіта гэтыя інструменты дазволілі еўрапейскім краінам за апошнія 75 гадоў у асноўным развіць агульную праўную прастору, бо гэта дазваляе мець стабільнасць, прадказальнасць, мірныя адносіны, нават калі гэта не заўсёды лёгка, і мець прадказальную будучыню, прадказальную сітуацыю для народаў. Гэта азначае, я думаю, мы можам спадзявацца, што будзе магчыма пашыраць гэтую сістэму і гэтую мадэль. Але для магчымасці калі-небудзь далучыцца, відавочна, патрэбная вельмі... Але для магчымасці калі-небудзь далучыцца, відавочна, патрэбнае вельмі інтэнсіўнае развіццё, адданасць еўрапейскай канвенцыі і еўрапейскаму суду. Зразумела, што зараз гэта немагчыма. Вы ведаеце, Беларусь адзіная краіна ў Еўропе, я вымушаны гэта сказаць, дзе існуе смяротнае пакаранне. А абавязковая перадумова для сяброўства – павага да правоў чалавека і забарона смяротнага пакарання. Мы дасягнулі гэтага на кантыненце з выняткам Беларусі. І гэта таксама даволі вялікая перашкода для інтэнсіўнага абмену досведам, неабходнага, каб мець пазітыўныя вынікі. Рада Еўропы супрацоўнічае з Святланай Ціхановскай, аб'яднаным пераходным кабінетам, каардынацыйнай радай. Яе прадстаўнікі ўдзельнічаюць у якасці гасцей в органах Рады Еўропы, напрыклад, у парламенцкай асамблеі. Як вы ацэньваеце іх ролю ў рэпрэзентацыі беларускага народу? Я думаю, што вельмі важна мець такія кантакты. Гэта вельмі важна, бо дзякуючы ім мы не толькі маем усведамленне, але і магчымасць супольна абдумваць, што мы можам зрабіць дзеля Беларусі, каб дапамагаць, каб падтрымліваць дэмакратычнае памкненне, якія маюць людзі. І такі ўдзел з гэтай прычыны надзвычай важны і прадуктыўны. Я думаю, што інфармацыйны пункт, які мы адкрыем заўтра, канкрэтны прыклад таго, якія бываюць вынікі, калі ёсць усведамленне, калі ніколі не забываюць пра сітуацыю, калі гавораць пра сітуацыю і спрабуюць дасягнуць
дасягнуць пэўнага прагрэсу разам. І я буду вельмі рады заўтра мець нагоду адкрыць гэты інфармацыйны пункт. Святлана Ціханаўская таксама будзе прысутнічаць, і літоўскія ўрадоўцы. І я думаю, што гэта моцны сігнал менавіта цяпер. Так, нам трэба працаваць, нам трэба падтрымліваць дэмакратычныя памкненні. Мы можам залучаць іншых да гэтага. Давайце рабіць гэта разам. Святлана Ціханаўская і Павел Латушка прапанавалі пашырыць юрысдыкцыю спецыяльнага трыбуналу, ініцыяванага вамі і прэзідэнтам Украіны Владзімірам Зеленскім для расследавання злачынства агрэсіі супраць Украіны, каб уключыць у яго меркаваную ролю кіраўніцтва Беларусі у падтрымцы агрэсіі Расіі. Ці уважаеце вы, што такое пашырэнне магчымае? Ведаеце, рашэнне аб стварэнні спецыяльнага трыбуналу і рашэнне аб сфармаванні такой структуры і новай установы стала магчымым толькі таму, што ёсць палітычная воля дзяржаў. Без палітычнай волі дзяржаў немагчыма нешта зрабіць на міжнародным узроўні, на шматбаковым узроўні. І гэтае абавязанне, гэтая палітычная воля была неабходная ў 2023 годзе для стварэння так званага рэестру шкоды, нанесенай Украіне. Гэтая палітычная воля і гэтае палітычнае абавязанне былі неабходныя ў снежні мінулага году для стварэння пасля рэестру шкоды камісіі прэтэнзіяў. І такая ж палітычная воля і забавязанне дзяржаваў неабходныя для стварэння спецыяльнага трыбуналу. Я маю на ўвазе, што гэта абавязак краін, якія жадаюць стварыць трыбунал, вырашыць, які абсяг справаў трыбунал павінен разглядаць. Дагэтуль было відавочна, што трыбунал створаны для разгляду злачынства агрэсіі Расіі супраць Украіны. Гэта замацавана ўсёй працай, якую так званая асноўная група правяла паміж 2022 і 2025 гадамі, а цяпер замацавана і ў рашэнні. У прынцыпе, вы можаце змяніць усё, зразумела, вы можаце пашырыць, вы можаце вырашыць зрабіць нешта інакш, але для гэтага вам патрэбная падтрымка і воля дзяржаў. І не мая роля казаць дзяржавам, што яны павінны рабіць. Мая роля выконваць тое, чаго яны хочуць. А яны просяць нас рабіць гэта. Але я думаю, гэтыя дыскусіі будуць мець месца. А першы момант тут, ці мы ў стане распрацаваць моцную аснову для таго, каб была панесена адказнасць за тое, што адбываецца ва ўкраіне. Гэта дапаможа нам усім умацаваць вяршэнства закону і здольнасць яго ажыццяўляць, і гэта будзе важным элементам. Рада Еўропы зрабіла шэраг пазітыўных крокаў, накіраваных на паляпшэнне сітуацыі соцень тысяч беларусаў у выгнанні ў розных еўрапейскіх краінах. Я маю на ўвазе так званыя люксембургскія рашэнні, ухваленыя парламенцкай асамблеяй Рады Еўропы і рашэнні Кангрэсу мясцовых і рэгіянальных уладаў. На вашую думку, як гэтыя рэкамендацыі можна выконваць на мясцовым узроўні ў кожнай краіне Рады Еўропы? Я бачу ў розных еўрапейскіх краінах моцнае пачуццё салідарнасці з Беларусю, з беларускім насельніцтвам. Мы ўсе ведаем, што адбываецца, і ўсе мы разумеем, што гэтыя дэмакратычныя памкненні трэба падтрымліваць. І я думаю, што гэтая салідарнасць існуе і будзе працягвацца. Але для гэтага зноў жа трэба рэгулярна сустракацца, размаўляць, мець пэўныя супольныя ініцыятывы, так, як гэты інфармацыйны пункт, які адкрыецца заўтра. Гэтыя моманты дапамагаюць нам заўсёды добра разумець сітуацыю. Гэта дапамога таксама салідарнасці, дапамога людзям. Маё апошняе пытанне тычыцца розных, магчыма, пазіцыяў Еўрапейскага звязу і Злучаных Штатаў адносна Беларусі. У той час, як Еўразвяз працягвае ўзмацняць санкцыі супраць Лукашэнкі і не хоча размаўляць з ім, адміністрацыя Трампа вядзе з ім перамовы, паводле наяўнай інфармацыі, увязваючы зняцце санкцыяў з вызваленнем палітычных зняволеных. Які падыход, на вашу думку, больш эфектыўны? Ведаеце, мне даволі цяжка каментаваць тое, што робяць у еўрапейскім звязе ці ў амерыканскай адміністрацыі. Я маю на ўвазе, што ў складзе Рады Еўропы все 27 дзяржаў чальцоў Еўрапейскага звязу.
Еўразвяз у нас у якасці назіральніка з спецыяльным статусам. У нас таксама і ЗША ў якасці назіральніка, як і 4 іншыя дзяржавы. Я маю на ўвазе, што мне крыху цяжка каментаваць гэта, але гэтыя адрозненні падкрэсліваюць той факт, што рэчы павінны змяняцца. Зразумела, ніхто не ўпэўнены, што мае добры адказ на пытанне, як запэўніць, каб сітуацыя змянілася. І таму, зразумела, ніхто не ўпэўнены, што мае добры адказ на пытанне, як запэўніць, каб сітуацыя змянялася. І таму з нашага боку, з боку Рады Еўропы, мы ўважаем, што гэта сапраўды канкрэтны і прагматычны крок дзеля падтрымкі дэмакратычных сілаў Беларусі, і адкрыццё інфармацыйнага пункту значна больш, чым проста сімвал. Думаем, што гэта канкрэтны элемент, які на месцы рэальна падтрымлівае звычайных людзей. People from the ground. А ці вы гатовыя пачаць перамовы Рады Еўропы з Менскам? On what? Ну, каб вызваліць палітычных зняволеных, спыніць смяротныя пакаранні. Ведаеце, я думаю, што нашыя пазіцыі вельмі зразумелыя. Мы зноў жа не арганізацыя, здольная займацца санкцыямі або палітычным ціскам. Гэта не тое, што мы можам зрабіць. Што мы можам, гэта працаваць з каштоўнасцямі і адказнасцю. І я думаю, калі мы аб'яднаем сілы ўсіх магчымых арганізацыяў, якія маем, мы створым грунт для станоўчага ўплыву. Але я думаю, што гэта нядобра, калі нехта тут, нехта там спрабуе нешта зрабіць. У той час, як нам патрэбен усебаковы падыход, і наша роля палягае ў тым, каб рэальна падтрымліваць дэмакратычныя сілы Беларусі. Forces from Belarus.